стороны, есть события и даты, забыть которые невозможно. Слишком глубокий след оставили они в сердцах миллионов людей и навечно остались в их памяти. Для белорусского народа таким событием стала Великая Отечественная война. Над усёй нашай краінай, наставіўшы белыя ветразі крылы, планіруюць буслы. На вечках сялянскіх хат, на дрэвах, на калонах старых разбураных палацаў. Гнёзды паўсюль. І таму мне здаецца, што Беларусь можна назваць зямлёй пад белымі крыламі. Вось так і планіруюць буслы. Ветразі іхнія раскрылены над дрэвамі. Пушысты хвост, як веерам, накрыў выцягнутыя ногі. А мне пад іхні палёт асабліва добра думаецца пра Беларусь, нашу з вамі радзіму. Насельніцтва Беларусі складае больш за 9 мільёнаў 300 тысяч чалавек. Беларусаў з іх 7 мільёнаў 286 тысяч чалавек. У вайну, вы ведаеце, загінуў кожны чацвёрты жыхар рэспублікі. Часам едзеш лесам, і раптам паляна, здзічэлыя садовыя дрэвы і абеліск, а на ім словы, ад якіх сціскаюцца кулакі, і ідзе па скуры мароз. Тут пахавана расстраляная немцамі кароль Алена Мікітаўна, 1924 года нараджэння, Іван, 1925 года нараджэння, бабуля, 70 гадоў, і іншыя. Гэта значыць, за сувязь з партызанамі ці проста так, з помсты, прыехалі немцы, адчапілі сяло, загналі мірных жыхароў у гумно і спалілі. Такім чынам было ператворана ў попел 9200 вёсак. Але не трэба думаць, што забітыя гінулі пакорліва. Гэта не так. Хто мог змагацца, загінуў у баі. У падполлі, на фронце, у партызанскіх атрадах. Нездарма Беларусь называюць краінай класічнай партызанскай барацьбы. Здавалася б, у такія страшныя часы не да літаратуры, не да паэзіі. І аднак літаратура, наадварот, узнялася да незвычайных вышынь. Асабліва разгарнуўся адменны, дужа самабытны і высокі талент Пімена Панчанкі. Тужачы па роднай зямлі, успамінаючы бор з залатымі суніцамі, сінія касачы ля хаты маці, бачачы гераізм салдат, што кладуцца на калючы дрот, каб сотні салдацкіх ботаў прайшлі па іх спіне, і журбу пакінутых хат, што закрылі драўлянымі пальцамі вочы, каб не бачыць гора гаспадароў, паэт знаходзіць радкі нястерпнай пакуты. Краіна моя, радасць моя, песня моя маладая, па нівах тваіх, па тваіх гаях сынава сэрца рыдае. Але радкі нястерпнай веры, веры цвёрда, сканае бязлітасны вораг і штандарт перамогі над краем запаліць зару. Пака сонца не згасне, пака свеціцца зоры, беларус не загіне. Будзе жыць Беларусь.